место далеко. Ми йдемо за некалькі гадзін, і у мяне баляць ногі. І упэўнена, што я б гадэла. Паглядзіце, якая я розовая. Ну, калі б ты не пайшла ў лес, за чаго мы заблудзіліся? Напэўна, мы б уже былі на месцы. Гэта не моя вина. Я думала, у вавёлкі быў мясок з золотом. Оказалось, что там была только медь. Тебе варто проверить вочы. Не, у меня -1 до воспринимания, так что... Не, ребята. Прошу. Мне дённы сон патрэбны. Добра. Разобьем лагер. Ці ёсць паблізу зацішак, дзе б мы змаглі разбіць лагер? Зрабі праверку ўспрымання. Наперадзе ты бачыш невялікую паляну. І наколькі ты можаш сказаць, яна выглядае абсалютна бяспечна. Эвандра, што бачаць твае эльфійскія вочы? Я бачу... дрэвы, кусты... Я бачу лес. Здаецца, мы ў лесе. Разаб'ем лагер тут. Але будьце напагатове. Я чуў пра гэтыя лясы. Кажуць, тут поўна разбойнікаў. Абассацца, як не хацелася б іх злаваць. Так, гэта быў бы поўны адстой. Спадзяюся, мы іх сустрэнем і спалім іх. І тады не давядзецца сукаць запалкі. Мы разбіваем тут лагер. Хто дзяжурыць першым? Усё, ребята, я іду спаць, спакойной ночи до завтра. Не, у гэты раз табе не адкруціцца. Давай. Добра, я буду дзяжурыць першай. Заступаючы на першае дзяжурства, ты занадта ацягненая скаргамі аб тым, наколькі табе не падабаецца Эвандра. Не-не-не-не-не-не. Я Эвандра, я лідер, і ўсе робяць, як я скажу. Ну, як табе гэта падабаецца, вогняны сад? О, не, я застаю, не, за 100. Ніксі, ты ўвесь час мела рацыю, ты значна лепшы і разумнейшы за мяне, не. Ты чуеш нейкі гук у лесе? І нічога не адбываецца. Другое дзяжурства. Я гэтым займуся. Ужо глыбокая ноч. Месячнае святло падае скрозь галіны дрэў і асвятляе ўсё навокал. Табе здаецца, што ты бачыш цень, якая крадзецца ў баку, і... Гэта вавёрка, якую вы бачылі раней. Апошняе дзяжурства. Заступаючы на апошняе дзяжурства, ты адчуваеш сябе вельмі стомленым. Усё, што табе трэба было рабіць, гэта не спаць. Але ты заснуў. І калі вы прачынаецеся раніцай, бачыце, што ўся вашая маёмасць знікла. Хто мае завушніцу скраў? Якога чорта? Не глядзі на мяне так. У мяне нават цёмнага зроку няма. Чаму вы мяне пакінулі? Мы хаця б бачым, куды яны пайшлі. Зрабіце праверку ўспрымання. Сёння нам выпаў джекпот, хлопцы. Паглядзіце на мяне, я воін. Самы базавы клас ва ўсіх фэнтасі-гульнях. Прынамсі, не горш, чым у мяне, глядзі. Я распусны пірат. Прайдзіцеся па дошцы, неагоднікі. О, ён не такі вялікі, як ён сцвярджае. Я? Прыгожы. Добра, слухайце сюды, вы брудныя мяшкі мяса. Стаўце лайкі і падпісуйцеся на Дірсталкер, ці мы прыйдзем і абрабуем вас таксама. І... Ну, ты, сука. Біце па значку званочка, ці я прыйду да вас дадому і паб'ю па вашым твары.
И поверьте мне на слово, что только для тых, хто падтрымлівае нас на Patreon, я праявлю хоць крыху міласэрнасці, калі я з'яўлюся і... Я ўсё, я скончыў. Ставьте лайки и подписывайтесь, иначе, бля, забью вас. Гэта ўжо чысты здзек. Ратуйте мяне. Хто-небудзь дашліце дапамогу. З днём нараджэння, Кэндалл! З днём нараджэння!